пытанні з вуліцы. Мы записали, и конкретные люди запытаются у Владимира Некляева, что они хотели у его спытаться сами. Ну, основной вопрос с жильем, наверное. Когда молодым семьям будет предоставлена такая возможность быстро построить свою квартиру. Вот и все. Зрабіць прыярытэтнай праграму будаўніцтва жылля. Раз. І, насамрэч, зрабіць ільготнымі крэдыты, якія пад набыццё гэтага жылля будуць выдзяляцца. Не станет ли жизнь хуже, чем она сейчас у нас есть? Горш не будзе, будзе лепш, клянусь. Меня лично волнуют взаимоотношения с Россией, так как я там работаю. Будет старый курс по отношению, точнее уже не старый, уже у нас опять поссорились. Объединимся мы в конце концов или нет? Введем единую валюту или не введем? Што да аб'яднання і ўвядзення адзінай валюты, то, конечно, не. Тут уже выбачайце, хоць вы жывеце ў Расіі. А што да таго, што мы будзем шчыльна з Расіяй супрацоўнічаць, бо гэта ў нашых агульных інтарэсах, гэта ў інтарэсах развіцця і расійскай, і нашай эканомікі, гэта ў інтарэсах усіх нашых людзей, у тым ліку таго чалавека, які задаў пытанне, гэта безумоўна. Как людям, чтобы была больше зарплата? Да, как это он сделает? Выбачайце, але нікому я тыя 200 тысяч, якія ў мяне ёсць, пра якія ў мяне ж спыталіся з кішэні, не выну і не аддам. Яны мне самому патрэбны. Таму мы будзем зарабляць грошы, будзем развіваць эканоміку, будзем больш зарабляць і тое, што заробленае, і будзе нашай зарплатай. А скажите, пожалуйста, когда вы станете президентом в нашей стране, когда у нас прекратятся незаконные поборы с частников денег? Вот гэта сур'ёзнае пытанне. Дык вось, калі я стану 19 снежня прэзідэнтам, то з 20 снежня усялякія паборы з прадпрымальнікаў скончацца. Ёсць закон, па якім яны будуць плаціць падатак, і ўсё. І больш, а ніхто з тым, каб залезці да яго ў кішэні забраць ягоныя грошы, да яго не будзе мець права нават блізка падысці. Будете ли вы вовлекать своих жен в большую политику? И в каком виде это будете? Ну, каб вовлекать сваіх жон, мне, відаць, трэба стварыць гарэм і выбраць у гэтым гарэме ўжо тых, хто будзе займацца каханнем, а хто палітыкай. Калі сыходзіць з гэтага пытання, я думаю, што жонкі існуюць для таго, каб іх кахаць, каб ладзіць з імі жыццё, ствараць сям'ю, жыць у гэтай сям'і, гадаваць дзяцей. А калі нейкая з іх, ці ваша жонка, ці моя, ці чыя заўгодна, захоча ў палітыку, калі ласка, хай ідзе, гэта мужикам ніяк не зашкодзіць, а толькі пойдзе ім на карысць. Ну и на заканчэнне нашай размовы, паколькі ўсё ж такі ў студыі у нас паэт, прачытайце, калі ласка, свой самы улюбёны верш. Тут у мяне выбару нямашака. Я напісаў верш пад гэтую прэзідэнцкую кампанію і паўсюль его зараз чытаю. Мы ляжым снапамі на таках, нас малоціць кожны, хто ў руках мае цэп. І так ва ўсе вякі. І яшчэ пытаюць землякі, для чаго прыйшоў ты у палітыку? Як пытанне, так адказ наўпрост: я прыйшоў, каб вы ўдыхнулі волі, каб без страху ўсталі ў поўны рост і на ток не леглі ўжо ніколі, каб у родным краі валадарылі Бог на небе, праўда на зямлі, каб збылося ўсё, пра што вы марылі. Я прыйшоў, каб вы перамаглі. Listen up!